Гэта было аж на 26 гадоў таму, але я мушу прызнацца, я сцібрыў грошыкі ў сваёй бабулі. Сам бы я не спланаваў тую аперацыю, але у мяне меўся змоўшчык. Аднакласнік, што цікава, сын міліцыянта. Бабушка думала, што ён добры хлопчык і чамусьці вырашыла прымальным хаваць вялікі стос купюр на лядоўню, не заўважаючы майго таго аднакласніка. Калі не памыляюся, яе брат афіцэр прадаў кватэру на Сухарова, адтуль грошай былі. Ну, аднакласнік мне і намякнуў, што ўзроўню абароны няма і шлях да багацця вольны. Выканальна і косплей з Тома Круза не патрэбна. Сцібрыў я, смеласці маю хапіла на одну купюру, на якую мы перад школай ели жуйкі шок. Такія класныя, што пачынаюцца сутаркі з ківіцы. Мне чамусьці падавалася, што варушняк ладзіўся на чырвоную 50-ку, то бок 50 000 рублёў з выявай Брэскай крэпасці. Купюра 1995 году. Але пасля пачаліся ваганні. Мо то былі 20 000 рублёў 1994 году з пагоні, што важна. Так ці інакш, красці вельмі кепска. Грошы ў рублях збольшага ніхто ўжо не захоўвае. А мы, канал «Загляне сонца», і сёння ў нас ёсць нагода паразмаўляць пра мітусню беларускіх грашовых знакаў, павага да якіх мы гэтак і не прасякнулі. Сёння мы ў асноўным абмяркоўваем папяровыя грошы, але хочацца распавесці пра мой першы адпаведны электронны досвед. У далёкім 2006 я паступіў на бюджэт журфака БДУ і стаў уласнікам, шчаслівым уласнікам карты Беларусьбанка, на якую налічвалася мая стыпендыя. На жаль, пратрымаўся я толькі год, не вельмі доўга. Пасля мая акадэмічная непаспяховасць зрабіла пластык неактуальным. Трэба было адразу паступаць на завочку, але ж все мы разумныя заднім днём. Дарэчы, падчас той самай завочкі мне больш за ўсё падабаліся пары па гісторыі мастацтва ад прафесара Арловай. Важная інфа, калі вас цікавіць не толькі гісторыя мастацтва, але і гісторыя ў самым шырокім сэнсе, дык спяшайцеся адрэагаваць на прапанову ЕГУ. Віленскі універ праводзіць прыём на адпаведную праграму. У выніку вы атрымаеце акадэмічную ступень бакалаўра гісторыі і зможаце уладкавацца на працу прыблізна па ўсяму свету. Гучыць вельмі добра. Магчымыя пазіцыі: навуковы супрацоўнік, акадэмічны даследчык, аналітык па гістарычнай палітыцы, журналіст, дакументаліст і гэтак далей. Трэба зазначыць, што паралельна ідзе набор яшчэ на дзве праграмы. Першая – еўрапейская спадчына, другая – тэатральнае майстэрства. Больш шырокая інфармацыя датычнай прапановы ЕГУ у апісанні гэтага відоса. А мы між тым працягваем яго глядзець далей. 90-е. Людзі прызвычаліся да савецкага рубля з Ленінам і нічога іншага ў жыцці амаль што не бачылі. Апроч, можа, пенсіянераў з нашых краёў, якія маглі памятаць польскія злоты 30-х і нямецкія маркі 40-х. Даляры трымалі ў руках толькі тыя шчасліўцы, якія ганялі ў замежныя паездкі ці, напрыклад, займаліся не надта легальнымі справамі. То бок, валютны кругазор сярэдняга беларуса вельмі абмежаваны. Першыя прататыпы беларускіх грошай з выявамі нацыянальных дзеячоў забракавалі экс-камуністы, што чакана. Іх было большасць у Верховным Савеце Рэспублікі Беларусь 12-го склікання. Зразумела, перамог посткаланіяльны варыянт з рублямі замест талеру. Дарэчы, рандомны факт. Кажуць, што слова «талер» звязана са словам «даляр». То бок, як бы ганебна гэта не было. У СССР былі рублі, у Расіі рублі, ну і давайте мы зробім сабе рублі. Мо на пачатку 90-х і была нейкая логіка, але цяпер выглядае як ганебная херабура. У 92-м годзе у нас з'явіліся тыя самыя зайчыкі. Першая эмісія нацыянальнай валюты. Ад 50 копеек з вавёрачкай да 100 рублёў з зубром. Ёсць легенда, ці, не ведаю, можа, гістарычная праўда, што вавёркі ў нашай гісторыі ўжо былі самым малым плацёжным наміналам. Праўда, у правым сэнсе. У безманетныя перыяды 1000 гадоў таму вавярыца, то бок шкурка вавёркі, была самай малой плацёжнай адзінкай. Наврад ці мастак Канстанцін Хацяноўскі ведаў пра гэта. Агулам меркаванні пра яго працу розныя. Хтосьці кажа, што ён тупа змаляваў класічных жывёлін з энцыклапедіі «Звері і птицы нашай страны» выпуску 1957 году. Хтосьці кажа, што ён нібыта, маўляў, натхніўся гэтай кнігай. У любым выпадку, самую пазнавальную выяву зайца-беляка можна было пабачыць не толькі ў узгаданай энцыклапедыі, але і на паштовай марцы з серыі «Фауна Беларусі» за 60-й год, а таксама на запалкавай этыкетцы пра Белавежскую пушчу за 75-й. Фоткі, адпаведныя ілюстрацыі мы вам даем. Атрымалася 3 рублі – гэта бабры, 25 рублёў – лось. Канешне, 1 рублей з тым самым зайцам, адкуль і пашла назва зайчыкі. Шчыра, я не памятаю гэтага, але прачытаў, пакуль мы рыхтаваліся, што альтэрнатыўнай назвай былі шушыкі.
па імені тагачаснага кіраўніка беларускай дзяржавы Станіслава Шушкевіча. Дарэчы, калі ў вас сям'і карысталіся такім неймінгам, напішыце, калі ласка, ў каментарах і аформіце разам з тым падпіску. І яшчэ адзін момант. Калі вы хочаце адмысловы выпуск пра спадара Шушкевіча, таксама напішыце, мы абавязкова адрэагуем. Самім, калі шчыра, вельмі цікава. Яшчэ раз, адмыслова жывёліну ніхто не маляваў. Таму выява таго ж зубра фігуравала на каробках запалак у 70-х. Я ўзгадывал сувенірную серыю Белавежская пушча. А на 50 рублях, што цікава, знаходзіўся мядзведзь-барыбал. Такая парода, якая ў Беларусі наогул ніколі не вадзілася. Бо тая кніжка, з якой змалявалі выявы, агулам была пра СССР, а не пра БССР. Што такое тагачасныя грошы? Атрымліваецца мега маленькія паводле памеру купюры. Плюс увесь гэты зоапарк. Ім відавочна бракавала павагі і даверу. Людзі называлі тую серыю жывёльнікам ці звярынцам і вельмі доўга прызвычайваліся. Але чаму такая разбіўка наміналаў? Адкуль з'явілася купюра ў 50 копеек? Ну, тлумачыць, што каб людзям было прасцей, бо 50 копеек мелі быць аналагам савецкай пяцёркі, а рубель з зайцам аналагам савецкага чырвонца. Чаму не было манетаў? Вельмі добрае пытанне. Былі толькі паперкі. І адказ вельмі просты і празаічны, бо выпускаць манеты было дорага і рызыкоўна. Для прыкладу, кошт выпуску адной расійскай капейкі ў 90-е складаў, здаецца, 13 копеек. Ну, то бок, такое сабе эканоміка. Ну, і былі яшчэ талоны, цэлы такі прасціны, з якіх выразалі кавалкі і ішлі з імі ў краму, або прадавачка сама выцінала іх на месцы. Гэта права на отпуск нейкіх тавараў на рукі, мыла, крупы і гэтак далей, бо дэфіцыт і галеча. І ты можаш взяць абмежаваную толькі колькасць. Таму гэта часы, калі суседзі пазычалі, так бы мовіць, дзяцей, каб узяць з сабой, адстаяць чаргу і мець магчымасць узяць цукру яшчэ на одну галаву. Цікава і па-свойму жудасна. Жывёлаў у пэўны момант стала не хапаць. Да іх дадаліся будынкі. Дзе логіка? Паехала, напэўна, на вакацыі. Вось, хто мог бы быць магутней за зубра для Беларусі? Атрымліваецца, што ніхто. А працягваць патрэбна. На новай 200-цы у выніку была змешчана мінская прывакзальная плошча. Вялікі беларускі народ тады жартаваў. У нашых лясах водзіцца шмат звяроў, ад вавёркі да вакзала. А яшчэ вялікі беларускі народ нарадзіў мем пра сукупленне бабра-ваўкоў. Гэта, магчыма, мой нізкі ўзровень адукацыі, але я смеюся кожны раз, калі бачу, і я спадзяюся, што вы таксама пасмяяліся, пажартавалі з гэтай выявы. Карацей, у ліпені 93-го году грашовы абарот быў цалкам пераведзены на беларускія рублі, тыя самыя зайчыкі. З канца ліпеня 93-го пачаўся вывад з абароту расійскіх і савецкіх рублёў. Нацыянальны рубель стаўся адзіным законным сродкам плацяжу на тэрыторыі краіны. Але ж інфляцыя шалёная. Друкуюцца новыя наміналы. Купюру ў 10 тысячаў не сталі друкаваць, бо адразу зрабілі 20 тысячаў з будынкам Нацыянальнага банку. Разумелі людзі тренд, каб не марнаваць паперу. Гэта 1994. Пасля 50 тысячаў з берасцейскай крэпасцю. 1995. Дарэчы, то былі першыя грошы зразумелага сучаснаму беларусу памеру. І першыя грошы, што важна, без пагоні. Урэшце, пад канец 90-х з'явілася найбольшая купюра – 5 мільёнаў беларускіх рублёў. З выяву спорткомплекса «Раўбішы», бо мы ж спартыўная нацыя. Тады гэта было 15 баксаў прыкладна, а чалавек на заводзе мог атрымліваць 25 ці 30. То бок заробак, ну гэта справядліва гістарычна, маглі выдаць 2 купюрамі. Ну і калі забягаць зусім наперад, то пасля 5 мільёнаў ператварыліся ў 5 тысячаў, а пасля 2016 года ў 50 копеек. Цяжка паверыць, але гэта так. Карцінкі мяняюцца, грошыкі абясцэньваюцца, а жыць лягчэй не становіцца. У выніку зайца, рыся, бабра, вакзалы вывелі з абароту акурат 1 студзеня 2001 года. Happy New Year. Да таго, у 99-м улады прыдумалі абрэзаць нулі. Арыгінальна, крэатыўна. 5 тысяч рублёў з траецкім прадмесцем пераўтварыліся ў 5. 500 тысячаў рублёў з палацам прафсаюзам у 5 тысячаў. Усё тое самае, карцінкі на грашах тыя самыя, але без 3 нулёў. Эканоміка ад гэтага, на жаль, не стала лепшай, а людзі не сталі багацейшымі. Затое 2 студзеня 2000 году даляр быў ужо не 320 тысячаў рублёў, але 320 толькі. Дробязь, але прыемна, праўда, неістотная.
Курс рос. 2 студзеня 2009 даляр каштаваў ужо 2650 беларускіх рублёў. У 2000-е у нас з'явіліся новыя грошы. Імі я уже плаціў за школьныя абеды. Час нафтабізнеса з России, калі беларуская адміністрацыя зарабляла нармальны такі бабос на транзіце і перапрацоўцы нафты. Заробкі сапраўды пашлі ў гару. Людзі пачалі купляць машыны, кватэры, пралькі і гэтак далей, то бок дабрабыт. Гэта лічыцца адной з прычынай непаспяховасці кампаніі 2006 году з Міленкевічам і Казуліным. Усё ж нібыта добра, навошта нам мяняць уладу? Перыяд 5-7 гадоў беларуская Дольче Віта. Лука назваў іх медовымі гадамі. Я якраз зарабляў свае першыя грошы ў газеце «Усё аб футболе». 2006 год. Першы мой заробак нешта каля 40 000 рублёў, то бок 2 купюры па 20 000 рублёў 2000 года выпуска з гомельскім палацам Паскевічаў і Румянцевых. Маці тады сказала: «Набудь даляры», але я набыў піва. Дарэчы, наконт даляраў. Вера ўладзе далёка не галоўная характарыстыка мудрага беларускага народа. Усе нулявыя і раней па магчымасці людзі адкладалі зберажэнні менавіта ў далярах. Атрымаў заробак? Купі троху зелені. І гаворка тут не пра 10 рублёў з рыссю, не пра 100 рублёў з тэатрам оперы і балета, і нават не пра 200 000 рублёў з Магілёўскім абласным мастацкім музеем імя Масленікава. А пра даляр ці з 2002 года пра 100 евро. Хаця у выпадку з еўрапейскай валютай колер стаў ужо не такім істотным. Валюта – гэта, канешне, добра. Але пытанне, дзе яе тую валюту дастаць? У той перыяд я быў бедным студэнтам, якому па нейкаму незразумеламу, супер незразумеламу графіку аддавалі грошы у маёй газеце «Всё о футболе». Твой амаль 0 заўсёды амаль 0, нягледзячы на курс долара. Але пад новы 2008 год здарылася шчасце вялікае. Я атрымаў ганарары ажно за 3 месяцы. Маці, разумная жанчына, сказала: «Набудь даляры». Але мы са сваім аднакурснікам набылі піва. Дарэчы, аднакурснік пасля сеў за наркотыкі, а набылі мы 2 скрыні крыніцы. Брэнд тады праводзіў акцыю «Эвалюцыя». Пад крышкамі знаходзіліся літары. І патрабавалася сабраць з іх тое самае слова «эвалюцыя». Зразумела, мы доўга пілі 3 дні, нічога не сабралі, і атрымалася не эвалюцыя, а дэградацыя. У наступным 2009 годзе людзі вылезлі з-пад ёлкі, даелі аліўе, пахмяліліся і, выбачаюся, трошкі ахуелі, бо даляр рэзка пайшоў угару. Новы курс всех агаломшыў. Курс какао 2650, 2800, урэшце 3000. Любоў да замежнай валюты абсалютызавалася, і гэта было слушна. Пасля была плошча 2010, пад самы канец 2010 году. І уже ў новым 11-м рост курсу даляра працягнуўся. 3300, 3600, 4. Да верасня 11 года, калі грымелі апошнія маўклівыя акцыі, рэвалюцыя праз сацыяльныя сеткі, ШОС, даляр дакруціўся ажно да 9000. То бок, у 3 разы на працягу толькі аднаго году. Заробкі пры гэтым не раслі. Узгадаем тыя самыя 200 000 рублёў з мастацкім музеем у Магілёве. Напрыклад, грузчык у краме атрымліваў 1 000 000 рублёў, то бок 5 такіх купюраў. Калі знаходзіць даляравы эквівалент, атрымліваецца 100 баксаў. І вось глядзіце, калі б даляр не падаражэў, эканоміка была нармалёвай, гэта было б 300 баксаў, то бок чалавек губляў у грошах. Дарэчы, рандомны факт пра яшчэ адну вялікую буйную купюру. На 100 000 рублёў з Нясвіжскім замкам на пачатку мастак чамусьці дамаляваў праваслаўны крыж на вежы замка Радзівілаў. Жывіце цяпер з гэтым. Далей была, на жаль, чарговая срака. Ну, то бок, срака, і атрымліваецца гісторыя Беларусі. 2014 год, крымская гісторыя і пачатак расійскай агрэсіі супраць Украіны. Беларусь тады заняла нібыта нейтральную пазіцыю, але эканоміка краіны нейтральнай не была і завязывалася на ўсход. То бок, расійскі рубель пайшоў па трендзе адносна даляра, а ўслед за ім уніз зноўку папоўз і беларускі рубель. Даляр уже каштаваў 15 000, 18 000, урэшце 19 000 рублёў. Але кіраўніцтва памятала свой досвед 99-го году. Што рабіць? Яшчэ раз рэш нулі. Так і атрымалася дэнамінацыя. Калі ў 2015 годзе з'явілася навіна пра тую самую дэнамінацыю, я ўжо працаваў у онлайнеры. Заробак, дарэчы, быў прывязаны да даляра. Добра жылося. 4 лістапада 2015 году, ужо пасля падвячорку, наколькі я памятаю, галоўны рэдактар знайшоў самага картавага карэспандэнта і накіраваў яго на вуліцу з аператарам на апытанку.
Людзі не верылі ні ў дэнамінацыю, ні ў новыя грошы. А я толькі ў адказ угукаў на кожную рэпліку і рабіў брак па гуку. А это баловство, это все, это розыгрыш. Не будет этого. Когда это не хотят? Это вот, это с 2016 года. Вот такие у нас деньги будут с июля. Да? Да. А ладно, сегодня такие, а в год опять нули наклеют. Копейки я не делал, потому что зачем, да? Потом их все равно убирать придется, я думаю. Еще монеты даже будут. Что-то мне не верится, что монеты будут, если честно. Ну, ничего ж не изменится. Деноминация ничего не меняет, это не девальвация. Цікава, што на купюрах і манетах, якія пайшлі ў ход ад 1 ліпеня 2016 году, стаіць дата эмісіі 2009 год. То бок, у рэальнасці ўсё гэта планавалася яшчэ тады, але праект грашовай рэформы замарозілі, і ён спатрэбіўся толькі ў 2016 годзе. У першы дзень працы новых грошаў самага картавага корэспандэнта онлайнер зноў накіравалі на вуліцу. Мы спрабавалі расплаціцца новымі банкнотамі. Людзі рэагавалі чакана недаверы. Дарэчы, купюра ў 500 рублёў магла закрыць сярэдні заробак па краіне. Упершыню ў гісторыі незалежнай Беларусі з'явіліся ў нас манеты ад капейкі да 2 рублёў. Курс рубля да даляра нібыта стаў вельмі і вельмі салідным. За яго было не сорамна, толькі 2 рублі. Крута, але калі павярнуць троху назад і ўзгадаць, што на пачатку 2000-х даляр каштаваў 2000 рублёў, то атрымліваецца, што гэтыя 2000 ператварыліся ў 20 копеек. З далярам то все норм было, а вось з беларускім рублём вельмі і вельмі не вельмі. Зараз даляр і еўра ў Беларусі асабліва не растуць нібыта. Калі раней да 19 года груба лічылі даляр да беларускага 1 да 2, дык зараз 1 да 3. Ну то бок дынаміка нейкая ўсё ж таки захоўваецца, і яна не самая прыемная. Важна адзначыць, што мы здымаем гэты выпуск на студыі Александра Даўжэнка ў Кіеве. Працуем шмат, бо карыстаемся магчымасцю, што нас запусцілі на тэрыторыю Украіны. Таму камандзіроўка доўгая і інтэнсіўная, здараюцца розныя сітуацыі. Не так даўно я пашоў у пральню, заплаціў 360 гривень, то бок 9 евро, пра што і распавёў дзяўчынцы, якая робіць нам мейк на маліну. Яна здзівілася, што я ўсё перавожу ў замежную валюту. Я здзівіўся, што украінцы гэтага не робяць. Не трэба мець PhD па эканомікі, каб зразумець, што гэта ўсё вызвана слабасцю беларускай эканомікі, якая справакавала недавер насельніцтва. Пакуль рыхтаваўся гэты выпуск, наш рэдактар Алесь прапанаваў такое вось параўнанне. Глядзіце, да 2016 году прадстаўнікі беларускага маргінезу пад крамамі стралялі па 500 рублёў. Гэта тая самая купюра з палацам прафсаюзаў. Сёння гэта 5 копеек, калі знаходзіць адпаведнік. Ну то бок проста нічога. Па 5 копеек ніхто не страляе, а манеты там 1, 2, 5 копеек апошнімі гадамі нават на вуліцы рэдка хто падымае. Калі недзе ў 20-е стралялі, тыя самыя бічы стралялі грошы, дык прасілі ўжо 50 копеек ці цэлы рубель. Калі зноў ж такі перакінуць гэта на старыя грошы, атрымліваецца 5000 рублёў купюра з раўбічамі і адпаведна 10 000 рублёў купюра з амфітэатрам у Віцебску. Калі б на пачатку 10-х нейкі чалавек папрасіў бы дакінуць вас 5000 ці 10 000, ну, я думаю, вы бы ойкнулі ад нечаканасці, бо гэта ж па тыпу грошы, а не абы што. Карацей, гэта гісторыя пра інфляцыю, валютную, ну, насамрэч, шизофрэнію, ды нашу кароткую памяць. Бо нават мы, 30-35гадовыя беларусы, зараз цяжка ўзгадваем усе гэтыя самыя тысячы і мільёны. А тым, каму сёння там 20 ці 25 гадоў, нават цяжка уявіць, што гэта было. Можа быць, калісьці адбудзецца дэдалярызацыя беларускай эканомікі. Той момант, калі людзі перастануць на аўтамаце перавозіць рублі ў іншаземную валюту. А свая валюта нарэшце стане каштоўнасцю і не стромна будзе ў ёй зберагаць назапашванне. Мне застаецца сказаць вам вялікі дзякуй, што вы паглядзелі гэты выпуск. Нагадваю пра лайк, падпіску і каментар. Гэта вельмі дапамагае зразумець, што мы працуем не дарма. Калі будзе цікава тое, як называліся і нават выглядалі нашы грашовыя адзінкі ў часы, напрыклад, Вялікага княства Літоўскага ці Рэчы Паспалітай, калі ласачка, напішыце ў каментарах, мы адрэагуем і зробім асобны выпуск. І так, мы канал «Загляне сонца». Давайце беларусець разам.